Калі не было яшчэ Варшавы, і над Віслай была густая пушча, калі Мазоўша яшчэ не было ў складзе Польшчы, а мазавецкія князі сябравалі з крыжацкім ордэнам і былі іх саюзнікамі, завітаў на Мазоўшы вялікі князь літоўскі Міндоўг па сваіх князскіх справах. Спаліўшы Пултуск, адну з тагачасных сталіц Мазовіі, падышоў да Яздава. Вядомага нам сёння дзякуючы файнаму яздоўскаму замку, якога тады яшчэ не было. Спаліў Міндоўг абарончы Яздаў, які бараніў гандлёвае паселішча на Сольцу на бурштыновым шляху ад Балтыцкага да Міжземнага мора. Забіў чэрскага князя Зімавіта, узяў яго сына Конрада ў палон і вярнуўся дадому. Падзеі таго года ўвайшлі ў польскую гісторыю пад назвай літоўскі пажар. У хуткім часе пасля спалення Яздава на Вісле была заснаваная новая абарончая асада, уласна там, дзе і паўстала потым Варшава. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. А калі хочаце даведвацца больш цікавых фактаў пра Варшаву, Польшу і падарожжы, падпісвайцеся на мой блог і стаўце падабайкі.